У гімназіі каледжы мастацтваў, дзе адбывалася ўрачыстае адкрыццё алімпіяды, яшчэ пануе казачны антураж. Але старшакласнікі засярожаны на будучых заданнях, а не на яркіх фотазонах. Каб зняць зразумелае хваляванне, гаспадары ўсім падрыхтавалі сувеніры і цудоўную канцэртную праграму пад стары Новы год, куды ўдала ўплялі і міні-віктарыну, і тэатральныя мініяцюры. Зразумела ж, на беларускай мове прывіталі ўсе дэлегацыі. Каб патрапіць на абласную алімпіяду, недастаткова быць на раёне першым. Патрэбна набраць яшчэ і даволі высокую суму балаў за ўсе заданні. Таму і колькасць удзельнікаў у дэлегацыях вельмі розная. Маладзечна прадстаўляе 11-класніца Ксенія Брыль, вучаніца сярэдняй школы номер 1 імянкі Купалы, прызёр мінулагодняй абласной і рэспубліканскай алімпіяд. Паўтараем усе правілы, усю школьную праграму, літаратуру мы праходзім, не трэба будзе здаваць экзамен. Вось. Правілы ўсе. Настрой добры. Зразумела, усе старшакласнікі прыязджаюць з надзеямі на перамогу. Алімпіяды па філалогіі адны з самых складаных. 3 гадзіны адводзіцца на лінгвістычны конкурс, 4 на напісанне водгука па літаратурным творы ці мастацкім урыўку. Сёлета ўпершыню члены журы знялі вуснае выступленне. Магчыма, зыходзячы з таго, што хімікі, фізікі, матэматыкі працуюць заўсёды над 2 заданнямі, а філолагі над 3. Для мяне самым складаным все-таки з'являецца водгук. Не ведаеш, які верш тебе попадется, и зможешь ли ты понять его проблематику и все это выразить на паперы. Я разумею, што гэта вельмі адказна, таму што гэта гонар маёй школы і ўсяго горада. Таму я хвалююся, але я старанна рыхтавалася з 8 класа. І таму спадзяюся, што я з усім спраўлюся і у мяне атрымаецца выступіць дастойна. Калі 9-класнікі заўсёды ў ролі дэбютантаў, то многія з вучняў 10 і 11 класаў сустракаліся на адкрыцці алімпіяды ў гімназіі каледжы мастацтваў як старыя сябры, знаёмыя па папярэдніх турнірах. Тым не менш, усе хвалююцца аднолькава, і старшакласнікі, і педагогі. Удзельнікаў 70, а дыпломаў, зразумела, нашмат менш. Але якім бы ні было месца ў выніковай табліцы, кожны са школьнікаў абавязкова атрымае ў маладзечні дадатковыя веды па прадмеце, і новыя сябры знойдуцца таксама. Дзеці падрыхтаваныя і галоўнае, што яны матываваныя. Тое, што часам у маўленні ёсць асобныя русізмы, гэта дробязь у параўнанні з тым, што ёсць жаданне любіць мову, займацца мовай, вывучаць яе, чытаць беларускую літаратуру. Алла Маркелова, Іван Бялкоў, МКТВ.